Добрый дзень. Сёння гость радыё Свабода, музыка, мастак і літаратар Лявон Вольскі. На гэтым тыдні ў Лявона два канцэрты ў Празе. Першы ў чацвер амаль імгненна быў выпрададзены, таму арганізатары наладзілі другі канцэрт, ён адбудзецца ў суботу. Усю інфармацыю вы можаце знайсці на нашым сайце радыё Свабода, свабода.орг. І мы попросілі наведнікаў нашага сайта задаваць пытанні Лявону. Мы пастараемся, паспрабуем як мага болей з гэтых пытанняў сёння агучыць. Мы гэта Ганна Соваць, моя калега, і я, Алексей Знаткевич. І Лявон, вы не хвалюецеся, на Свабодзе цэнзуры няма, мы вас ніколі Хотя я уже так захваляваўся. Ніколі з эфіру не выключым. Ну, дзякую. Адразу пытанне ў лоб, Лявон, ад наведніка з Берасці, які падпісаўся байкот. Паважаны Лявон. Бай.кот. Байкот, просто байкот. Чамусьці хоча нешта байкатаваць. Алло. Паважаны Лявон, чаму ўсё так хрусць і папалам? Калі ўжо ў нас ўсё будзе файна? Гэта як да каго пытанне? Як да прарока нацыянальнага. Пророк нацыянальны. Ну, слухайце, як толькі ўсе возьмуцца, не будуць вазіць бензін на продаж праз мяжу, чаго сведкам я з'яўляюся бясконцаў і зараз. Не будуць шмоткі прадаваць, ездзіць у Варшаву, купляць там нейкі тэкстиль, прывозіць на рынкі пад гародні і прадаваць усё гэта. А будуць і рабіць гэта пры гэтым са страшным нездавальненнем. А калі ўсе возьмуцца і выкажуцца і будуць пратэставаць, тады, канешне, у нас адразу ўсё будзе нармальна. Дык што рабіць, калі не вазіць бензін? Ну, трэба перастаць хлусіць, перастаць гуляць у эту пачварную гульню і займацца сваёй справай. Выказацца трэба. Лявон, прыйшло каля 40 пытанняў, і ў момант, калі мы зараз размаўляем, таксама пытанні паступаюць. Вось толькі што Моця з Менску пытаецца, за які варыянт гімну Беларусі вы прагаласавалі на нармальным рэферэндуме? Ну, так не прадстаўлена варыянту пакуль што на нармальным Ну, рэферэндуме. зусім нядаўна песня Сергея Міхалка «Не быць скотам». Многія прапановваюць яго на гімн. Мне падаецца, што гімнам мусіць быць ўсё ж такі нейкая песня з нейкім урачыстай мелодыяй, з урачыстай гармоніяй. Вось, таму мне падаецца, што «Не быць скотам» не зусім да гімна падыходзіць, але для нефармальнага моладзевага гімну, безумоўна. А асабісты свой варыянт гімну ёсць? Свой варыянт гімну, ну, я не ведаю, шчыра кажучы. Мне здаецца, трэба было пісаць новы гімн. Новай Беларусі, мне так падаецца. Взяліся б? А чаго не? Взяўся, безумоўна. Мне найбольш падабаецца «Магутны Божа» з усіх варыянтаў прадстаўленых, але ўсё ж такі гэта, ну, досыць рэлігійна гучыць, мне падаецца. Які першы радок бы быў? Ну, адразу я зараз... Гімн – это сур'ёзная справа, гэта не імправізуюць, гэта трэба сесці грунтоўна. Можа, нават гадзіну падумаць. Падумаць, можа быць, гадзінку. Палазіць па інтэрнэце, паглядзець, якія гімны ў іншых краінаў, такіх розных, якія ёсць варыянты, якія тэксты ў гэтых гімнаў. Ось, дарэчы, пра Сергея Міхалка 34 пытанні прыйшло. А Міхал з гораду нейкі беларускі. Пытанне такое, наколькі далёка вы пайшлі ў пытанні салідарнасці з Сергеем Міхалком? І яшчэ одно пытанне. Праўда, што вы сябруеце з Сергеем Міхалком, не думалі зрабіць што-небудзь разам бліжэйшым часам, запісаць сумесную песню, напрыклад. Атрымалася вельмі цікава і каларытна. А Наталья запытваецца, ці гэта вы так паўплывалі на Сергея Міхалка. Да Крамбамбулі ён спяваў зусім іншае. Наколькі я далёка гатовы пайсці ў салідарнасці, я магу сказаць, што любы незалежны музыкант у Беларусі падпішацца пад кожным словом Сергея Міхалка. Просто яны баяцца гэта казаць, безумоўна. І зразумела, чаму яны баяцца. Я абсалютна салідарны з Сергеем Міхалком, як любы нармальны, здаровы, са здаровым розумам беларускі музыкант. Наколькі далёка я гатовы пайсці, час пакажа. Вось. Так, мы сябруем, правда, мы знаходзімся наводдалі, ён уже доўгі час там гастралюе па Расіі, я езжу вось тут зараз, у Празе. Ну, вы ж хутка ў Маскву збіраецеся. Потым у Берлін. У Маскве у нас пакуль што перанеслася, там нейкія з месяцам правядзення пакуль не могуць вырашыць. Але як толькі я апынуся ў Маскве, мы, безумоўна, з Сергеем сустрэнемся і наконт супольнага нейкага праекту. Хаця б супольнай песні, безумоўна, мы думаем, просто час нас раскідаў у розныя месцы на нашай планеце пакуль што, і ён і раней рэдка бываў у Менску, і калі праязджаў, то актыўна адпачываў у спартовай зале. Ну, мы толькі так на
на хвіліны недзе там перакрыжоўваліся на рэпетыцыйных кропках. Вось. А так, ну, можна сказаць, што мы сябруем. Так. У нас вельмі цёплае стаўленне аднаго да аднаго. Вось. І мы вельмі плённа супрацоўнічалі калісьці. І можна сказаць, што ёсць пляны, але няма часу. Лявон, Вероніка пытаецца, каментуючы падзеі 19 снежня мінулага году, вы казалі, што кандыдатам добра ўдавалася выступаць з групай падчас кампаніі, а вось заключны канцэрт не атрымаўся. Цяпер вы таксама выступаеце амаль сола. Што для вас праца ў камандзе, на чым яна мусіць будавацца і чым нельга ахвяраваць, каб яе захаваць? Я так разумею, што тут ёсць нейкі намёк на НРМ, магчыма. Я про НРМ не буду зараз каментаваць. Час все расставіць па сваіх месцах. І хто сітуацыю гэтую... Хто хоча зразумець, той ўжо зразумеў. Хто не хоча, той і не зразумее, правильно? Я все роўно працую і заўсёды працаваў у камандзе. І зараз я працую ў камандзе таксама. Але чаму тады Лявон Вольскі, канцэрт Лявона Вольскага? Чаму няма назвы каманды? Так ці інакш, я прыехаў з прадзюсарам і жонкай, якая арганізоўвае гэтыя канцэрты. Мне дапамагае гітарыст Олег Гарус. Прыехаў таксама кліпмейкер і мастацкі дзеяч, такі арт-дзеяч беларускі Мацей Сабураў, які таксама нам будзе дапамагаць. Яшчэ ў нас ёсць зараз каманда Кармабулес, якая мае сталы склад вельмі добрых музыкаў. Гэта цяпер наша каманда. Вось. Я збіраюся, безумоўна, рабіць нейкія сольныя рэчы, сольныя альбомы. В этом мне будзе дапамагаць нейкая каманда музыкаў. Так што так ці інакш я... Нельга сказаць, што я такі ІП. Вот тут яшчэ ёсць адно Маецца на ўвазе індывідуальны прадпрымальнік. Ну, і ёсць яшчэ адно каманднае пытанне. Лявон, вы вядомая яскравая асоба, піша Алена з Менску. На 20годдзі басовішча ў якасці сюрпрызу выступаў легендарны рок-гурт 90-х «Мроя», але не ў поўным складзе. Як па-вашаму, ці можна было пазбегнуць распаду? І калі гаварыць пра той перыяд жыцця, можа ўвогуле правесці, хацелі б вы перажыць яго зноў і ці хацелі б нешта змяніць? І напрыканцы яна яшчэ пытаецца, наколькі сёння вы адчуваеце сябе рэалізаваным і запатрабаваным у нашай краіне? Такі цэлая анкета прыйшла. Час Мроі, я тады быў страшна малады, таму мне просто несла. Я там не даваў свой справаздачы. Пішацца нешта, пішацца, раз напісала, я думаю, там нейкая песня, шэраг песень, альбом. Вось. Сыход Уладзя Давыдоўскага, безумоўна, цалкам змяніў сітуацыю ў гэтым гурце, таму што Уладзя быў вельмі таленавітым і ёсць таленавітым, хутчэй за ўсё, але ён быў такім нестандартным гітарыстам, не зусім тэхнічным, але з цікавым мысленнем. Вось. І калі прыйшоў іншы чалавек, больш прафесійны, і музыка зрабілася больш прафесійнай, можа быць, больш халоднай. Вось. Гэта ўсё... Гэта былі такія працэсы дэструктыўныя, якія немагчыма было спыніць, мне, напрыклад. Таму што я тады не быў, я быў адным з лідараў, безумоўна, але там не было такого ўжо аднаго. Там все рабілася супольна. Вось. Перажыць гэта другі раз немажліва, безумоўна, таму і не хочацца. Там шмат было дэструкцыі ў тых працэсах. Шмат было і пазітыву, безумоўна, таму што это была сапраўдная такая першая для мяне нечаканая папулярнасць, калі можна было ездзіць па ўсёй краіне, даваць канцэрты нейкія. Это падтрымліваў яшчэ і камсамол, на якога ціснула партыя, каб ён працаваў з моладдзю. Это быў канец 90-х гадоў. Ой, канец 80-х. Вось. Час быў вельмі цікавы, такі парадаксальны, як і зараз, зрэшты. Ну, вось недавно прыязджаў такі фотограф Карен Мирзаян. Ён такі вядомы фотограф у свеце. Ён па просьбе аднаго партала расійскага робіць такія юбілейныя матэрыялы з рознымі людзьмі, якія былі знакавыя ў працэсе развалу Савецкага Саюза. Што памянялася за эти 20 гадоў, як было тады, як зараз. І калі мы пачалі падсумоўваць гэта ўсё, то як высветлілася ўсё, што якім ёсць там 90-м годзе, для музыкі беларускай незалежна, то быў рай у Беларусі папросту. У параўнанні з цяперашняй сітуацыі, калі ўсё ўжо нельга, тады было практычна ўсё можна. Арганізоўваць канцэрт, ездзіць там у Быхаў, куды хочаш, спакойна. Мы абыгралі там столькі гарадоў тады, Быхаў, Драгічын. Прыязджаеш у ДК, табе, ну, конечно, у нас же галоснасць, конечно, іграйце.
А ці адчуваеце сябе цяпер рэалізаваным і запатрабаваным? До конца реализованным я себе не отшиваю, бо я так бы поехал в вёску и спокойно там жил в вёсце просто. Может быть, курей бы развел, огород бы посадил. Запатрабаваным? Запатрабаваным для беларускай музыкі я болей чым запатрабаваны. Бо у нас з маладым пакаленнем наогул трагічная сітуацыя. Адзін інтэрнэт і ўсё. Пару клубаў такіх маленькіх і куды развівацца. Толькі за межамі краіны атрымліваецца для маладога музыканта. І адтуль ужо можна уздзейнічаць неяк на нашу тэрыторыю. Ось Валькірыя запытваецца, ці з'явіцца бліжэйшым часам файная беларуская рок-опера у вашай кішэнцы. Як она запытваецца? Ці ёсць гэта? Ці ёсць такія пляны? Перыядычна ўзнікаюць, часу няма гэтым займацца, таму што ёсць нейкія бліжэйшыя задачы, якія трэба вырашыць. А рок-опера это, гэта вельмі сур'ёзна. То есть, як сур'ёзна? Не вельмі сур'ёзна, але это грувастка. Это вельмі такі... Нам пажадана, безумоўна, зрабіць беларускі мюзікл. Папулярны беларускі мюзікл. Вот палякі увесь час тым займаюцца чамусьці. Па якім творы? Можна па Караткевічы, можна зрабіць лібрэты і так. Просто можна абмаляваць беларускую сітуацыю цяперашнюю. Зрабіць лав-сторы на фоне этого всего абсурду, на фоне на фоне дыктатуры, скажем так, коротко. Это было вельмі цікава, безумоўна. Але гэта яшчэ, я могу сказаць, што это вельмі дорага. У нас праблема на тым, што вечна няма бюджэту. Таму такія грандыёзныя праекты у нас не праходзяць. У нас праходзяць грандыёзныя палітычныя праекты, якія нічым не сканчаюцца, таму што яны маюць бюджэт. А творчыя грандыёзныя праекты, на жаль, у нас вельмі цяжка зрабіць. Вот вы уже пачалі літаратурную, цікаля літаратурную тэму. Васіль з Менску пытаецца, якія апошнія кнігі чыталі, ці чытаеце творы Чаргінца, і што пра іх думаеце? Кнігі шмат я чытаў апошнім часам. Умберту Эко я читал, Долину, Рудиша читал, «Небо под Берлином». Наших авторов Бахаревича читал. Вельмі мяне ўразіў «Шалом» Артура Клінова, які раптам перавасобіў літаратар з Мастака і вельмі таленавіты, на мой погляд. Якое другое пытанне там было? Другое пытанне, што пра творы Чаргінца думаеце, ці чыталі? Я ў дзяцінстве калісьці чытаў Чаргінца «Фінал краба», такі твор, я не памятаю, пра што там было ўжо цяпер. А як кніжка выглядала, памятаеце? Она была коричневая такая. Цвёрдая выкладка. Цвёрдая выкладка, коричневая такая. Умели ж выдаваць? Не, она такая совковая была. Як паводле зместу і паводле аздаблення. Вось, а я тады, безумоўна, чытаў, як кожны падлетак, дзіцёнак, не падлетак, як кожны такі нармальны, як сказаць, інтэлігентны падлетак. Я чытаў фантастыку, розныя там дэтэктывы фірмовыя, там, я не ведаю, про Ніро Вульфа, там, про Эркюля Пуаро, альбо там наварочанае, што-небудзь фантастычнае. Не было гэтых кніг под рукой, і з'явіўся «Фінал краба», я так пагартаў. Но не тое, конечно, это было. Што быццам бы а вот быццам бы і... Не дацягвала? Не. Вяртаючыся... Это як джинсы вот савецкія, да? Не фірма. Аны быццам бы і... І джинсы. Быццам бы і джинсы, але і колеры не такі, і выціраюцца не так, і все... І ставяцца да цябе, калі ты іх ходзіш, не вельмі добра. Не так, як калі ты ў Монтане выйдзеш. Вяртаючыся да вялікіх малых формаў, вось Владзімір з Берасця пытаецца. Дакладней, спачатку ён так ухваляе. Лявон Вольскі наш Высоцкі. Так я закрычаў сам сабе, паслухаўшы Лукашенка не прыйшоў. Слухалі мноства раз, смяяліся і плакалі. А вось гэтыя грышкі і так часта. На жаль, вы на драбязу траціцеся з гэткім талентам. Не згодны? Якія вашы адносіны да Высоцкага? Адразу некалькі пытанняў. Цікава тут, што... Што Высоцкая вельмі добра ведаю творчасць. Я ў дзяцінстве любіў вельмі слухаю Высоцкага. Вось наша беда ў тым, што мы пачынаем беларускі Высоцкі наш. Наш беларускі, там, я не ведаю, Міхалкоў, наша беларуская Швейцарыя. У нас проста павінны быць, вот Лявон Вольскі у нас ёсць, да? У нас ёсць меншчына з пагоркамі этими, да? Прыгожыя вельмі, со сваім там духам, со сваім вельмі, мало ёсць месцаў у свеце, якія практычна няма, вот в этом меншчына, напрыклад. А мы ўсё шукаем нейкія такія калькі. Это у нас. Калі вы перакладзеце песню «Цоя перамен». Навошта я перакладаць? Вот скажыце, калі ласка. Трэба пісаць нейкую новую песню, якая будзе адпавядаць сітуацыі. Все разумеюць расійскую мову в Беларусі, все разумеюць, пра што спявае Цой у песні «Перамен».
А то, что размениваешься с таким талентом, ты размениваешься, это я могу сказать, ну вот непринятие жанра политично-социальной кабаре, это я веду каленку на свободе, практично. Я веду яе ў спеўнай форме. Мне это не цяжка рабіць. Для мяне это вельмі цікавы яшчэ трэнінг. Потому что я значна лепш цяпер рыфмую, значна лепей у мяне складаюцца словы. Не толькі ў гэтых песнях, а ў тых, якія я пішу, пра якія вы, можа быць, пакуль што не ведаеце, тому што я іх не шырокай публіцы пакуль што не прадстаўляю. Вось. Але это мне вельмі дапамагло ў творчым сэнсе. Ось пра Саўку ды Грышку я хацела працягнуць. У пісьменнікі ведаюць, што героі пачынаюць жыць сваім жыццём і бывае не слухаюцца аўтара. Вось памятаеце, калі у вас Саўка шкадаваў, што Грышка трапіў у турму, вы хацелі Грышку пасадзіць, ці ён сам сеў? Так атрымалася, што Грышка не мог не сесці. Бо ён же все ж такі, ён мусіў быць на мітынгу. Прычым ён такі, ну, яскравы дзеяч апазіцыйны. Там недзе ў першых шэрагах. Яны вас слухаюцца? Ну, можа быць, я медыумам тут працую, хутчэй за ўсё, а ты неяк. Не ведаю. Ну, калі я іх прымушаю, конечно, паслухаюцца. Але вось калі вярнуцца да Саўкі і Грышкі, увесь час каментарах там альбо хваляць, часцей за ўсё хваляць, во, файна, супер, Лявон, цудоўна. А вось калі крытыкуюць, заўсёды адзін і той жа матыў, што вось пакуль вы гэтыя дрындушкі пішаце, вы маглі б там сесці і вось рок-оперу напісаць, умоўна кажучы. Ці ёсць часам адчуванне, што сапраўды за гэтай бягучкай няма часу сесці і напісаць нейкую геніяльную лірычную песню, што гэта высмоктвае нейкія сокі там? Ці это все ж таки сапраўды, як казалі, чыста трэніроўка і наадварот? Мне гэтым займацца падабаецца, хочу, каб все ведалі. Каб мне не падабалася, я б гэта не пісаў бы. Гэта не тое, што я там, чорт, ну трэба ж напісаць, ну трэба ж пісаць. Не, мне это падабаецца, оно само пішацца, яно вельмі нязмушана робіцца. Я лічу, што ў гэтай сітуацыі смех – это лекавы сродак. Можа быць адзіны з нешматлікіх лекавых сродкаў, якія нам засталіся. Таму ў гэтым варта і трэба займацца. Разменьвацца, калі добра арганізаваная праца, то часу мусіць хапаць на ўсё, я могу сказаць. Гэтай сокі нічого не высмактае з цябе, а толькі гэта дапамагае, вось і ўсё. Некалькі тыдняў у эфіры «Свабоды», некалькі тыдняў таму Тацяна Беланогая-Бар сказала, што яна лічыць, што іранізаваць над мовай, над сур'ёзнымі рэчамі нельга. Што калі нацыя пачынае іранізаваць над мовай, Трасянка яна мела на ўвазе, то гэта скончыцца для нацыі дрэнна, ці вы згодны з ёй? Не, катэгарычна не згодны. Трасянка – это не іронія з мовы, гэта выкарыстанне своеасаблівай мовы, маўленне своеасабліва для падкрэслівання нейкіх рыс у персанажа. Вось і ўсё. А над чым бы вы не сталі іранізаваць? Іранізаваць, хутчэй за ўсё можна з усяго, но ёсць такія трагічныя моманты, якія лепей абысці. Звязаныя з масавым забойствам людзей. Гэтая тэма лепей не абсмейваць, безумоўна. Нармальны чалавек гэтым не будзе займацца. У нас адразу некалькі пытанняў пра былы ці цяперашні яшчэ, можа быць, сайт-праект Z. Ці маем мы магчымасць раптам пачуць новы, як заўжды, востры ўшчэнт знішчальны альбом гурту Z, пытаецца Зэп з Менску. Александр піша: Лявон, абавязкова прыйду на ваш канцэрт у Празе. Ці ёсць у планах стварыць новы гурт ці праекты, ў якім стылі? Мне больш за ўсё падабаецца ваш праект Z. Пра Z рэгулярна пытаюцца і на вашых онлайн-канферэнцыях. Ну, пакуль у планах гэта няма. Але, ну, хто ведае. А падтрымліваеце кантакты з іншымі маскаванымі асобамі? Ведаеце, неяк так творчыя шляхі разышліся, і нават і жыцці мы неяк страцілі. Кантакты ёсць у нас, ну, неяк не сустракаемся апошнім часам, некалькі месяцаў ўжо зусім. Ну, не ведаю. Гэта можна змяніцца ў нейкі час. А ёсць, в прынцыпе, в планах ствараць нешта новае, новы гурт, новы праект, новую каманду нейкую, не? Ведаеце, калі падзеліся планамі, все, вот, паводле майго досведу, все наадварот атрымліваецца. Я нічого не буду казаць. Але давайте пра іншыя пляны, бо вельмі шмат пытанняў пра тое, калі будзе канцэрт у Піцеры, калі будзе канцэрт у Маскве, калі вы прыедзеце ў горадню, калі прыедзеце ў Крэва. У Піцеры, я не ведаю, калі это выйдзе перадача, но у Піцеры, здаецца, 3 снежня, прычым у легендарным клубе «Камчатка», там, дзе Цой працаваў калісьці качагарам і башлачоў. Вось. Я першы раз буду выступаць у Расіі, у такім буйным горадзе, так што я так
трошечки... Беларусы паўсюль ёсць. Трошечки боюсь. Ну, у Празе их просто безліч белорусов. А у Санкт-Петербургу поглядим. Только треба провести некую Ну, даже город Скарыны, там павінна быць. Скарынуцца. Там твары. Скарынуцца Скарынуцца, павінны так. наехаць. Да, туды. Вось. Ну, неяк атрымліваецца такі тур, так? А пасля? Зараз 2 канцэрты ў Празе, потым будзе Берлін, потым Беласток. Причем у Берлине вот цікавый формат концерту, там хочется ще й такую, немцы такі вельмі палітызаваны народ, вельмі, вони хочуть за одну лекцію про політичне становище в Білорусі з перакладчицей. Сур'ёзная лекція будзе? Не, ну чому сур'ёзная? Ну, некоторые моменты треба маляваць і сур'ёзна, некоторые... Да ўсяго да этой ситуации трэба і... Для твоего здоровья будзе лепей, калі падыходзіць іранічна. Потому что калі вось так, як апозіцыя зараз все постоянно крывавы дыктатар, що гіне нацыя, гіне мова, калі ты будешь эту мантру паўтараць, дык оно правду загіне. Аднавідні как кансерватыўны, як вы ставіцеся да Зянона Пазняка. А некаторыя, дарэчы, выказваюць меркаванне, што Грышка гэта пародыя на Зянона Пазняка. Ну не, Грышка ж, не, это не пародыя, не трэба, мне здаецца, это неправильно было пародыю рабіць на Зянона Станіславовича. Але можна. Ну, ясно, можно. Чему нельга? Это политичная постать. Ну, любую на любого человека можно пародию некую робить. В расставлении, ну, на ваш... Ну, что у нас 5 хвилин засталося, мы зараз будем Зенона Станіславовича обмерковывать. Алена з Менску пытаецца. Час цяпер цяжкі, жудасны, і шмат людзей альбо з'язджаюць, альбо збіраюцца з'ехаць. Адкажыце, калі ласка, што можа прымусіць вас пакінуць краіну? Не дай Бог, конечно. Я зараз скажу, а потым пэўныя органы зробяць тое, каб прымусіць мяне пакінуць краіну. Так што давайте не будзем на эту тэму размаўляць. Вось тут пра вас я не ведаю, ці пэўныя органы, ці вашыя знаёмыя ведаюць. Спадар з Воршы пытаецца, чаму вы вашу дачку Адэлю направляеце на навучанне в Амерыку? Ці ўпэўненыя вы, што ўзровень яе ведаў падыдзе да амерыканскай школы? Нікуды мы не адпраўлялі Адэлю, в Злучаныя Штаты, дык дакладна. Ну, як не дзіўна, у нас былі размовы наконт таго, каб праз пару гадоў, там ёсць такія абменныя праграмы, на паўгоду ці нават на год закінуць у сям'ю амерыканскую, уже правераную, якая уже... То бок размовы былі. Размовы былі у нас прыватна. Это можа быць нехта таварыш майор, нейкі паслухаў. Ну, у вас і паспяховыя канцэрты былі ў ЗША калісьці. Ну, можа быць, і зараз на Дзень волі ёсць такія... Пляны, да. Запрашаюць. Ну, вельмі шмат наведнікаў цікавіцца крамбамбуляй, калі новыя творы крамбамбулі пабачыць свет. Ай... Зноў жа, пляны. Ведаеце, у нас ёсць праблемы у беларускім так званым шоу-бізнесе. Зараз вельмі ніводзін лейбл, калі так можна назваць этой канторы, Вігма альбо West Records, ім не выгодна абсалютна рабіць дыскі. Вігма нам прапанавала, але танны дыск, а нам трэба двайнік, піджей-пак, па-багатаму. На адной кружэлцы песні на беларускай мове, на другой кружэлцы песні на мовах арыгіналу, то бок па-шведску, нямецку, польску і гэтак далей. Пакуль гэта пытанне не вырашаецца, хутчэй за ўсё мы зробім да калядаў у якасці каляднага падарунку інтэрнэт-рэліз. Каб можна было пампаваць, слухаць, вокладку змесцім там. Вось. І так песні крамбамбулі гэтай новай пабачыць свет.